Лукашенко фактычна прапануе замацаваць расійскае вайсковае ядро, прабачце, у Беларусі, як аснову абароны на заходнім кірунку АДКБ. Пра гэта кіраўнік краіны заявіў сёння старшыні вайсковай арганізацыі, у якую ўваходзяць амаль усе краіны СНД. На гэтым фоне ў ЗША гучаць ідэі перазбірання ўсёй сістэмы міжнароднай бяспекі. Былы спецпрадстаўнік Трампа ва ўкраіне генерал Кіт Келах прапануе альтэрнатыву НАТО з больш актыўным удзелам Польшы і Украіны. Ці значыць гэта, што рэгіён рыхтуюць да новай архітэктуры бяспекі? І дзе ў ёй месца Беларусі? Россия павінна мець у Беларусі ядро ўзброеных сілаў. Такую мадэль АДКБ агучыў Александр Лукашенко. Паводле яго менавіта Беларусь галоўны плацдарм на заходнім кірунку, а расійскія войскі мусяць падключацца у выпадку канфлікту. Фактычна гаворка пра сталую вайсковую прысутнасць Расіі, яшчэ больш глыбокую інтэрпрэтацыю камандавання. Пры гэтым Лукашенко адкрыта называе Расію, цытата, цэнтральным звяном АДКБ, нягледзячы на тое, што яе армія ўжо трэці год вядзе вайну ва ўкраіне і нясе сур'ёзныя страты. Сам блок таксама перажывае крызіс. Арменія замарозіла ўдзел і абвінавачвае саюзнікаў у бяздзеянні. На гэтым фоне ў ЗША гучаць альтэрнатыўныя ідэі. Як я ўжо казаў, генерал Кіт Келах прапануе перагледзець ролю НАТО і стварыць новыя саюзы з больш актыўнай ролю Украіны і Польшы. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справах абароны і нацыянальнай бяспекі, з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Вадзім. Добрый вечер. Так, пачнем ад этого АДКБ. Што гэта сёння такое было? Лукашенко кажа пра ядро расійскіх войскаў у Беларусі. Пра што гэта гаворка? Это пра пастаянную базу, сумесную групоўку, ці ўжо фактычна проста адзінае камандаванне? Як вы гэта ўспрынялі? Фактично, это працяг вайсково-палітычнай інтэграцыі Беларусі. Мы ведаем, што падпісаны цэлы шэраг бяспекавых пагадненняў як в рамках саюзнай дзяржавы, так і в рамках ОДКБ. На жаль, Беларусі ў гэтых всех сцэнарыях адводзіцца ролю аператыўнага плацдарма, і пры крызісе, хутчэй за ўсё, Беларусь страціць сваю самастойнасць як вайсковым, так, магчыма, і в палітычным плане. То бок пры крызісе, пра які крызіс вы цяпер гаворыце? Крызісе, который хто створыць, што за крызіс? Фактично, это пачатак баявых дзеянняў ці гібридных атак супраць наших краін-суседзяў. Гібридныя атакі мы і так назіраем на працягу апошніх некалькіх год. Баявыя дзеянні в 22-м годзе актывізавалі фронт, фактично беларуска-украінскі фронт. Гэта была актыўная частка фронта, і яна зараз замарожена. Пры дапамозе Расійскай Федэрацыі ці па загаду Расійскай Федэрацыі гэта частка фронта зноў можа стаць актыўнай. Больш таго, зараз в бяспекавых колах актыўна абмяркоўваецца магчымасць уварвання ці то на краіны Балтыі, ці то ў бок Польшы. Фактычна Беларусь гэта такі вельмі зручны плацдарм для агрэсіўных планаў Расійскай Федэрацыі, таму што яна дазваляе праецыраваць сілу на 3 накірункі: на поўнач, поўдзень і на захад. Спадар Вадзім, то бок гаворка зараз ідзе не пра нейкі ўзровень, новы ўзровень канфлікту ва ўкраіне, а менавіта пра напад на іншыя краіны, ужо ў гэтым выпадку на краіны еўразвязу, які таксама магчымы. Целый шэраг фактараў показывае на тое, што мы наближаемся до великого регионального конфликту. Мы бачым, што паслядоўна умацоўваецца інфраструктура не толькі в Беларусі, але, напрыклад, уздоўж краіны мяжы з Фінляндіяй, уздоўж мяжы з Эстоніяй, Латвіяй. На тэрыторыі Беларусі ствараюцца новыя базы, амаль штомесячна ідуць размовы ці навіны пра завядзенне арешніка, ядзернай кампаненты, ракет і новых сістэм супрацьпаветранай абароны. Я нагадаю, што у нас ужо десяткі год функцыянуюць 2 спецыяльных вайсковых аб'екта. Гэта радыёлакацыйная станцыя Вілейцы і станцыя ранняга папярэджэння пра ракетную атаку пад Ганцавічамі. Здаецца, на Волгу называецца. Дык вось, гаворка ідзе пра
то, что на территории Беларуси будут размещаться базы российские, базы, відомо, что базы мають інший юридичний статус, и это дозволит Российской Федерации на постоянной основе разместить групповку в 1000 людей. Мгм. Коли мы пригадаем події 2014 года, менавіта база в Севастополе допомогла Российской Федерации почать аннексию территории Украины. 1000 людей. Это вот вы теперь конкретно кажете про некий инсайт, так, про то, что такая база мае паўстаць расійская у Беларусі. Пры гэтым, ці гэта не тое ж самае, пра што піша сёння Forbes. Forbes сёння піша пра тое, што Расія стварае ў Беларусі базы беспілотнікаў далёкага радыусу дзеяння, прынамсі 4. І раней ужо пра гэта паведамляла Reuters агенцтва, што Расія плануе пабудаваць такія наземныя пункты кіравання беспілотнымі апаратамі. Гэта тое, пра што вось кажуць на захадзе, ці гэта іншая гісторыя, ці штосьці вам вядома канкрэтна пра гэтыя базы з дронамі? Ну, мы ведаем, что будуецца вялікі завод по вытворчасці дронаў. По папярэдняй інфармацыі даводзілось, что их выпуск будзе каля 100 000 экземпляраў на год. Відавочна, что для беларускай арміі такая колькасць дронаў яна просто не патрэбна. Да эканамічна мы гэта самі не выцягнем. Гэта новая вытворчасць ствараецца в інтарэсах Российской Федерации. Тое, что будут збудаваны 4 новыя центры по кіраванню гэтымі дронамі, ну, сведчыць пра тое, што ці будуць узмоцнены атакі супраць Украіны, ці гэта ўжо рыхтуецца інфраструктура пад атаку на краіны НАТО. Прэзідэнт Зеленскі некалькі разоў папераджаў афіцыйны Менск пра то, што яны вельмі наблізілись да чырвонай рысы. Мы, насамрэч, находимся в вельмі небяспечнай сітуацыі, таму што в пэўны момант по территории Беларуси может быть просто нанесены удар в отказ, и это спровокует еще большую эскалацию в регионе. Ну, фактично, это уже про то, что я и сказал, будет региональная война с усягнением новых краин. Мы ведаем с отчиненных крыніц, что зараз рыхтуецца инфраструктура на объекте Кричаў. Это была закинутая база знішчальнікаў. По всей вероятности, они собираются туда заводить систему «Орешник» ракетную. Мы ведаем, что стягнуты туда уже сродки супрацьпаветраной обороны. Так само в районе Осиповича рыхтуется инфраструктура под заховывание ядерных боеприпасов. Все это, мягко кажучи, не додає стабильности и в самой Беларуси, и в нашем регионе. Спадар Вадзім, а чаму гэтыя заявы былі зробленыя дакладна на сустрэчы з прадстаўніком АДКБ, бо прысягнуць на вернасць Расіі Лукашенко мог і на чарговай сустрэчы з Пуціным, размаўляючы, можа, з нейкімі прадстаўнікамі, там, не ведаю, ФСБ ці расійскага войска, ці гэта не спроба паказаць, што тануць будзем усе разам, прыцягнуць яшчэ да гэтай вайны і іншыя краіны, іншых саюзнікаў? Казахстан, так, там, Арменія. І от у mnie у давесак вот пытанне да Алесевага, і пры гэтым Расія ў цэнтры гэтай структуры, хаця таму ж Казахстану Кітай бліжэй, так, таму ж там паўднёва краінам былым СНД, так, сённяшнім СНД, Турцыя, магчыма, бліжэй турэцкае войска супермоцнае, а тут у цэнтры АДКБ расійскае войска, которое, ну, так, поспехаў нейкіх не мае значных на украінскім фронце. Ну, формально УДКБ это структура, якая належить Российской Федерации. Это фактично ширма, для якої використовує Російська Федерація в своїх метах, найперш пропагандистських. Ми бачимо, що ця організація, ну, вона фактично знаходиться в таким аморфним, полурозваленому стані, коли один чоловік ДКБ починає бойові діяння супротив іншого чольця АДКБ, я маю на увазі Киргизстан і Узбекистан. Ці, наприклад, коли на чольцов гэтай організації нападає інша країна, як на Арменію, був недавно бойове діяння з
Азербайджаном. І, як ми бачимо, ніхто не приходить на допомогу один одному, то, що прописано в цьому статуті. Так само я нагадаю, що бойові дії були на території самої Росії. Це відомий наступ української армії в Курську область. Ну, так само, окремя заклопоченості і заяв, фактично не було допомоги. Чомусь на допомогу Російській Федерації приїхали жовніри Північної Кореї. А де були в цей час жовніри ОДКБ, ну, велике питання. Так що це хутчэй така просто профанація для того, щоб, ну, Росія так само могла назмувати щоки і показувати, що вона нечто вартує от в системі сусветної безпеки. Так, ну, профанацыя, так, але вось планы Расіі канкрэтныя датычна Беларусі па размяшчэнні гэтых базаў, так, пра якія вы казалі. Трошку зменім тэму. Спадару Вадзім, таксама датычыць бяспекі. Вы ў аб'яднаным пераходным кабінеце за яе, у тым ліку, адказваеце. Новыя звесткі маем пра былую спікерку Анжеліку Мельнікаву ад калегаў з «Зеркала». Яны апублікавалі інфармацыю, нібыта на яе імя ці ёй асабіста было набыта прынамсі 2 кватэры ў Менску. Перад гэтым ужо быў зліў, недазліў фотаздымкаў, которые мы, ні журналісты, ні іншыя тэхнічныя, так, нашы калегі не змаглі даказаць 100% іх аўтэнтычнасць. Для вас гэтая гісторыя з Анжелікай Мельнікавай усцяж няясная, ці ўжо вы для сябе высновы зрабілі? Відавочна, гэта історія зараз всплыла, тому що рыхтуецца кампанія по выборах в Координаційну раду. Я нагадаю, что Координаційна рада лічыцца в Європі прадстаўнічым органам, нягледзячы на то, что там адносна мало людей прымаюць удзел в этом галасаванні, не зразумела, что ёсць просто пагроза крымінальнага пераследавання, і люди в складаных умовах знаходяцца, як тых, якія высоўваюцца туды, і тых, хто галасуюць. Ну, але тым не менш, Координаційна рада мае большую легітимність, чым Лукашенківська палата. Дастаткова узгадаць, што ёсць 6 мест в парламенцкай асамблеі Рады Европы. Гэта справа Мельнікавай, она зараз узнікла, каб фактычна дыскрэдытаваць як сам выбарчы працэс, так і гэту інстытуцыю, Координаційну раду. Таму што ніхто за час знаходжання Мельнікавай, як яны кажуць, в Беларусі, якая набывае кватэры на скрадзеныя грошы, якая ходзіць в спортзалы, але чомусь фізічна ее там ніхто ніколі не бачыў. Ну, як Менск адносна, ну, невялікі горад, так, і я думаю, што як мінімум знайшлись бы сведкі, якія б уже вживую бы сутыкнули з Мельнікавай.